Больш за 20% жыхароў Шклоўскага района ўжо аддалі свой голас на датэрміновым галасаванні на выбарах прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Свой грамадзянскі абавязак выканалі і мы, карэспандэнты тэлекампаніі «Шклоў». 4 жніўня ў нашай краіне стартавала датэрміновае галасаванне. Супрацоўнікі тэлекампаніі «Шклоў» ужо зрабілі свой выбар. Зрабіце яго і вы. Ваш голас вельмі важны для нашай краіны. Па якім шляху будзе рухацца далей наша краіна, беларусы вызначаюць ужо ў гэтыя дні. За пасаду прэзідэнта змагаюцца 5 кандыдатаў. Прагаласаваць датэрмінова прыходзяць тыя, у каго па розных прычынах не атрымаецца зрабіць выбар у асноўны дзень, 9 жніўня. Нагадаем, для атрымання бюлетэня выбаршчыку неабходна прад'явіць дакумент, які сведчыць асобу. У адзін з першых дзён мы зазірнулі на выбарчы участак нумар 3, размешчаны ў будынку раённага дома культуры. Наш участок самый большой в городе, и достаточно активно приходят избиратели на участок, но большую активность, конечно, ожидаем в день выборов. Здесь будет организован и концерт художественной самодеятельности, и буфет будет организован. Наогул, выбарчая кампанія 2020 года ўжо дакладна ўвойдзе ў гісторыю як мінімум па мерах бяспекі. І піць сітуацыя патрабуе. На ўваходзе антысептыкі, пальчаткі і маскі па жаданні. Адлегласць выканана. Некалькі разоў на дзень вільготная ўборка. Што да кандыдатаў, зразумела, выбар асабісты. Галасаванне тайнае. Зрэшты, самі выбаршчыкі не хаваюць, за якую Беларусь галасуюць. В субботу работаю, в воскресенье работаю. Вот, поэтому я прошел сегодня пораньше проголосовать, отдать свой голос. За что вы голосовали? За стабильность, за работу. Вот за что я голосую. Кожны выбарчы участак забяспечаны неабходнымі сродкамі сувязі. Тыя грамадзяне, якія па стане здароўя не змогуць прыйсці на участак для галасавання, маюць магчымасць паведаміць пра сваё жаданне прагаласаваць дома. Галасаванне па месцы жыхарства будзе арганізавана 9 жніўня.